Адукацыйная праграма «Ліцэй». Добрый день, шановное господарство. Мы працягваем наши радыёлекцыі, прысвечаныя традыцыйнай беларускай культуры. І на сённяшні дзень наша задача нарэшце завяршыць разгляд вельмі цікавага, на мой погляд, самага дарагога, самага унікальнага закона рытуальнай перавернутасці. Две перадачы таму, калі мы распачалі разглядаць гэты закон, мы намалявалі схему, вот яна ляжыць перада мной, схему руху сонца па небасхіле на працягу сутак. І сказалі, што у светлавой частцы дня, калі сонца трапляе у зеніт, найвышэйшую кропку ў гэты дзень, это, так сказать, сімвалам гэтага святла, сонечнага святла, сімвалам жыцця стаў, так сказать, знак які? Вялікі палец падняты ўгору. Ва ўсіх краінах свету практычна адно і тое ж. Калі сонца трапляла ў іншу сферу, то есть, як у нашым народзе лічылі, або нашы продкі ноччу ў тым свеце, сонца аказвалася, яно пераварочвалася і рухалася ў адваротным накірунку. Вот это рух сонца і быў пакладзены ў аснову практычна ўсіх рытуальна-абрадавых комплексаў. Ну, а мы з вами у якасці эксперымента палажылі два, ну, где-то, так сказать, часткова далучаем і трэці. Рытуальна-абрадавы комплекс маецца на ўвазе вяселля беларускае і пахавальна-памінальная абраднасць. Недзе ў нейкай ступені мы закранаем поле радзінна-хрэсьбеннай абраднасці. І мы з вами прыпыніліся над тым, што пакінулі могілкі. Памятаеце, яшчэ раз нагадаю, адзін з важнейшых, так сказать, прынцыпаў, які захоўваўся або якога прытрымліваўся ў кантэксце пахавальнай абраднасці, на чале пахавальнай працэсіі і на могілкі, і назад звяртацца павінен быў ісці самы стары. Тым самым ён як бы браў на сябе адказнасць наступны я, таму што я самы старэйшы. І я звяртаў увагу радыёслухачоў на тое, што перш за ўсё дарослыя людзі павінны расказваць моладзі пра тое, што адразу пасля пахавання, як бы нас не прыспешвалі сённяшнія нашы гаджеты, якія пакою не даюць, але тым не менш з могілак першым павінен выходзіць самы старэйшы. Ну і мы з вами прыпыніліся на тым, што мы прыехалі з могілак і спыніліся перад парогам хаты. У сённяшнім разуменні хата — это, безумоўна, тое, дзе жыў чалавек, і часцей за ўсё трэба было праводзіць жалобны стол менавіта там, але на сённяшні дзень набыла размах, шырока, так сказать, шырока распаўсюджана традыцыя адзначаць памінальныя сталы, недзе ў кафэ, недзе ў сталоўцы, ну, можа быць, там, так сказать, у невялікім рэстаране. Я заўсёды кажу, час рухаецца, час змяняецца, сёння час надзвычай імклівы, і нам просто не стае таго ж самого часу, каб нешта сядзець дома рыхтаваць, поэтому мы просім на дапамогу тых людзей, якія, ну, для якіх прафесійная дзейнасць называецца накрываць стол. Няхай сабе святочна, няхай сабе памінальна. Хаця тут у гэтым месцы я заўсёды паставіў бы шмат кроп'я і нават 3 пытальнікі. Чаму? Таму што вот зараз задумаўся і не ведаю, это адно і тое ці не адно і тое. Тая ж самая памінальная каша, якая падрыхтавана рукамі бабулі і рукамі таго чалавека, для якога гэта прафесійная дзейнасць. Магчыма, гэта адно і тое. Но мне не дае пакою іншае, мы пра гэты нюанс гаварылі. Рушнік, які вытканы роднай бабуляй або рукамі дачушкі, і рушнік, на якім яна праз шмат гадоў стане ў царкве або ў храме другім каталіцкім, скажем так, падчас шлюбавін або падчас вянчання, это адно справа. І зусім іншая справа просто купіць у магазінам для ног у Мінску рушнік вытканы, ну, добра, калі рукамі жанчыны, а то просто, скажем, ну, машинай, да, з камп'ютарным праграмаваннем. Поэтому і тут адна справа, калі мы выпякаем каравай вясельны рукамі бабулі, у якой шчаслівы лёс, это адно, а калі, так сказать, ніколі не задумаліся над тым, калі мы даручаем гэта выпякаць чалавеку, які працуе у нашай звычайнай, так сказать, сталоўцы. Я не кажу, што это кепска, просто заўсёды хацелася б ведаць лёс, да, долю, энергетыку гэтага чалавека. Потому што калі ты сутыкаешься з гэтым чалавекам, калі ты яго ўключаеш у структуру свайго сямейнага абрада, это надзвычай важная справа.
Поэтому давайте примем за данность, и ничего кепского ў тым няма, што мы на сённяшні дзень адзначаем жалобныя сталы не толькі дома, але яшчэ і ў сталоўцы або ў кафе. Итак, мы припынились перед порогом, и поэтому правило говорило: давайте зноў будем широко глядеть на разные контексты. Дитя 9 месяцев жило ва ўлонні матулі. Яно нараджаецца, прыходзіць у гэты свет з таго іншага свету. І які самы першы рытуал выконвала бабка-павітуха? Безумоўна, трэба было пакупаць гэтае дзіця, то есть спаласнуць яго, змыць сляды існавання таго свету. Поэтому и тут мы с вами были на могилках. Был контакт с тым светом, энергетичный контакт. Нехта целовал, обнимал нябожчика, нехта кидал 3 жменьки земли в могилу и так далее, и так далее. Поэтому прийти у гэты свет, у свет живых, не выканаўшы пры гэтым нейкае важное ритуальное дзеянне, было просто немагчыма. І тады перад парогам хаты, калі гэта, скажем, у вёсцы, перад парогам пад'езда, калі гэта горад і шматпавярховы дом, і дому будзе праводзіцца памінальны стол, і калі мы нават з вами сутыкнуліся перад простай звычайнай гарадской сталоўкай, все роўна нас перад парогам павінна сустрэць з вядром вады, рушніком, конаўкай, мылам, і мы павінны змыць сляды таго свету, то есть спаласнуць руки, змыць энергетику, якая, так сказать, звязана з светом наших продкаў. І толькі пасля гэтага мы маем права заходзіць у хату. Дзіўная рэч, вот тут вот яшчэ напрошваецца. 1000 разоў мне задавали пытанне: Иван Иванович, так як правильно ходить на спатканне з 2 кветками ці з 3? Вот поглядите, як мудра все уладкавана. Мы з вами часцей за ўсё, калі б уважліва прыгледзеліся, а якой гадзіне выносяць нябожчыка з хаты, то мы з вами убачым одну закономернасць. З зоны жывых, дзе ўсё ў пары, дзе ўсе жывыя, будуць выносіць у 12 або у 14:00. З тым разлікам, каб патрапіць у свет памёршых у нясотную колькасць гадзін, часцей за ўсё у 15. А 15 гадзіна – это нішто іншае, як 3 гадзіны апоўдні. 3. І тады паглядзіце, кожны з нас кідаў у магілу 3 жменькі зямлі. Калі ж мы вярнуліся назад пасля пахавання, ну, скажем, прыкладна 16 гадзіна, это 4 гадзіна апоўдні, мы аказаліся ў гэтым свеце, і нас, яшчэ раз, хто, так сказать, уважліва слухае, загибаюць пальчики. Вядро з вадой 1, конаўка 2, мыло 3, рушнік 4. Бачите? А 4 гадзіне і нас сустрэлі 4 атрыбутамі. Гэтым самым маркіроўка жыцця і маркіроўка таго, што мы маем права заходзіць у хату. Ну, цяпер перада мной ляжыць тая схема, хочацца яшчэ раз вярнуцца. Той, хто, так сказать, уважліва слухае, можа намаляваць, а можа памятае з папярэдніх сустрэч. Маецца на ўвазе, вот я намаляваў 2 моманты ўзыхода сонца побач, а 2 кружочки як бы сонца, але я сказаў, што тады, што гэта 2 заручальныя пярсцёнкі, і якія і сонца карэліруе, падпарадковвае сабе, або мы падпарадковваемся руху сонца па небасхіле ў кантэксце, скажем, вясельнай абраднасці. І тады глядзіце, парог, маладыя пераступілі парог хаты, і ім трэба заходзіць за свой першы ў сямейным жыцці стол. Як правіла, маладыя павінны былі сядзець у чырвоным куце хаты. А дзе быў гэты чырвоны кут? Там, дзе было самае светлае месца, дзе было 2 акны ад вуліцы і 3 акны ад двара. І часцей за ўсё гэта было праваруч, то есть у правы бок ад парога. І тады паглядзіце, за гэты стол, то есть за свой першы ў сямейным жыцці стол, маладыя маглі пайсці злева направа і справа налева. Адлегласць заўсёды была практычна адна і тая. І так яшчэ разочак, злева направа, як рухаецца сонца, да? А все мы жывыя і павінны ісці следам за сонцам, ці справа налева. Безумоўна, перавагу аддавалі руху злева направа. Поэтому заўсёды кажу так, баліць душа, калі я прысутнічаю на наших гарадскіх сучасных вяселлях, або
калі ты бачыш, студэнты дзесяткамі, сотнямі прыносяць дыскі з відэазапісам вяселляў з розных куточкаў Беларусі, і ты бачыш, як нашы маладыя заходзяць супраць сонца, і ні адна з бабуль, якая стаіць і пляшча ў ладкі, не падказала гэтым маладым, што заходзіць трэба толькі так. І тады, калі мы з вами перавернем пласцінку, мы ўбачым, што запамінальны стол, узгадвайце, запамінальны стол, мы з вами заходзім супраць, у накірунку супраць сонца. Ёсць. Цяпер пайшлі далей. Вельмі важна, мы тут будзем закранаць цэлы шэраг аспектаў, недзе давядзецца нам вяртацца трошачкі назад. Тут цяжка сказаць, у якой паслядоўнасці ўсё трэба рабіць, але думаю, што ўсё-такі на фінале ў нас атрымаецца ўсё людска. Цяпер паглядзіце, ласка. Вельмі важны і нечаканы момант. Я заўсёды з гумаром узгадваю 92 год, калі першы раз прыехаў у школу, пятую школу у Новополоцк, і там на працягу тыдня чытаў лекцыі нашым настаўнікам. І тыдзень адпрацавалі. Ну, наша гасціннасць, яна такая, што калі чалавек працаваў цэлы тыдзень, то ў дарогу яго проста так ніхто не адправіць. І, безумоўна, было прапанавана, так сказать, накрыць стол, паставіць чай, што называецца, так сказать, і на дарожку пасядзець яшчэ раз, так сказать, падвесці вынікі, узгадаць. Настаўнікі, людзі руплівыя, шчырыя, добразычлівыя. Яны літаральна за 3 секунды накрылі стол і кажуць: Іван Іванович, ідзі сюды, ты весельны генерал, садзіся ў гэта месца, то есть пасярэдзіне. Я падышоў, сеў, і літаральна праз некалькі секунд ціхенечка ўстаю і кажу: даруйце, ласка, за гэтым сталом з вами сядзець не буду. Што тут пачалося, вы б толькі чулі. Мужчыны свае прэтэнзіі, жанчыны свае, відэлі з крывы палажылі, пакрыўдзіўся, ну і так далей. Пашло-паехала. Сцэна была надзвычай цікавая. Я з задавальненнем яе згадваю да сённяшняга часу і думаю, калі хоць адзін чалавек знойдзецца з тых выкладчыкаў, які пачуе, я думаю, што ён з задавальненнем таксама усміхнецца, узгадаючы тую сітуацыю. Я стаю, праходзіць 10-20 секунд, так сказать, ну, падыходзіць мужчына, кажа: Іван Іванович, не дуры галаву, скажы, што не так, давай зробім. Я кажу: уважліва паглядзіце самі, все перамацалі, нічога не ратуе, не пасуе. Тады я бяру край абруса, падымаю і кажу: глядзіце і запомніце на ўсё жыццё. Калі ты накрываеш святочны стол са знакам плюс, дзень нараджэння, вяселля, наваселля, хлопца адпраўляеш у войска, масленіца ці вялікдзень, вот наступнае вялікае свята будзе, ці, як я заўсёды жартую, сусед зайшоў, так сказать, з добрымі такімі нейкімі намерамі накрыць стол, так сказать, пасядзець за кубачкам кавы, то за лысы стол нікога не садзілі. І трэба было пакласці абрус. Так вот, абрус клалі правым, правільным, у рускай мове называецца лицо, твар, да, лицевым, так сказать, правым бокам наверх. Одна бабуля сказала: добрым бокам, шыкоўнае вызначэнне. Шыкоўнае вызначэнне. А калі ты будзеш накрываць памінальны стол, то абрус трэба перавернуць адваротным бокам. На многіх, вельмі многіх семінарах, на сустрэчах в сістэме павышэння кваліфікацыі з дарослымі людзьмі, калі ты пра гэта пачынаеш гаварыць, людзі робяць проста велізарныя вочы, чаму нам ніхто пра гэта ніколі не гаварыў. Справа ў тым, што увогуле тое, што звязана з сакральнымі тайнамі, хай это сабе вяселля, хай это сабе памінальны стол, як правіла, на всю вуліцу ніхто не крычаў. Проста рабілася. Чаму? Ціхенька, і все разумелі, што так трэба. Ну, давайте узгадаем. Моя бабуля, калі мне было 5 гадоў, і я задаў пытанне, яна тады адказала коротко: так трэба. Все. І вот это так трэба, яно заставалася, ну, калі хочаце, традыцыі на ўсё жыццё. І мы дажывалі да сівых валасоў і маглі не разумець. Ну, той, хто, так сказать, навуковы, як навуковец, займаецца ўсім тым, раскадзіруе сімволіку, семантыку, все это, ён будзе разумець. Но, як правіла, бабулі заўсёды говорили: так трэба, все на этом. А цяпер давайте пойдзем далей. Вот уявіце сабе, што у маёй руцэ, скажем, кілішак, от чарка я трымаю, да? І вот, скажем, лыжка або відэлец. Цяпер якая прынцыповая розніца у, так сказать, працэсе сервіроўкі стола. І так яшчэ разочак. Вяселля, абрус паклалі правым бокам, і тады паглядзіце, вот наш сподачак,
побач са сподачкам клалі відэлец або лыжку выемкаю ўверх. Это вяселле, да сонца. Памятаеце, вялікі палец накіраваны да сонца, да святла. І поэтому на вяселле лыжку відэлец клалі выемкаю ўверх. Чарку, абавязкова спадарожнік сервіравання стола, мы ставілі побач з талерачкай. Побач з талерачкай. А цяпер закон перавёрнутасці гаворыць, калі мы будзем сервіраваць памінальны жалобны стол, што мы зробім з відэльцам з лыжкай? Правільна, мы яго тут жа перавярнулі. Чарку пераварочваць не будзем, таму што мы гэта зробім напрыканцы памінальнага стола, але чым адрозніваўся момант сервіроўкі? І так яшчэ раз, калі на вясельным стале чарка стаіць побач са сподачкам, то на памінальным стале мы чарку ставім на талерку. Чаму так? Пра гэта трошачкі пазней. І так, ці зразумелі гэты нюанс? Яшчэ разочак. Все тое, што да сонца, да, тое на вясельным стале, на новаселле. Все тое, што звязана з тым светам, перавярнуць. А цяпер давайте пойдзем далей. Уявіце сабе жалобны стол, тысячы рэгіянальных адметнасцей, я паспрабую ўсё у нейкай ступені аб'яднаць в адзінае цэлае, і гэтым самым ні ў якім разе не хочу пакрыўдзіць ні адзін рэгіён Беларусі, і калі не назову нейкую вельмі важную, далікатную, так сказать, дэталь. Все вы адразу дапоўніце самі гэтымі рэгіянальнымі акалічнасцямі. Але я пачну з універсальнага. Малітва, канон, куцця, каша, все, да? Запаленая свечка, все, можна, тыя, так сказать, тая абрадавая преамбула выканана, і можна распачынаць рытуальную трапезу. Дякую. І цяпер паглядзіце, я звычайна на лекцыях, так сказать, устаю, становлюся, так сказать, до краю стола. Чаму? Таму што я мадэлірую сітуацыю. Я самы старэйшы. І в маіх руках пляшка гарэлкі, хаця сёння многія, так сказать, мне пачынаюць расказваць пра тое, што ці можна піць. Я цалкам згодны, што піць ні ў якім разе нельга, але тое, што ў нашай традыцыі называла прычасціцца, прыгубіць, это спиртное. Не сённяшняя наша з вами самагонка ці гарэлка, так сказать. Медавуха, яна была абавязковай складовай часткай практычна ўсіх сталоў. Всіх, ці то жалобных, ці то святочных. І цяпер паглядзіце за тым, што і як будзе разгортвацца. Итак, я самы старэйшы, я стаю на чале стола, открываю пляшку гарэлкі, хаця яна, так сказать, уже так некалькі минут таму была адкрыта. І цяпер яшчэ разочак. У маей руцэ пляшка гарэлкі. Што я павінен з ёю зрабіць? І калі гэта, так сказать, ідзе ў жывой аўдыторыі, многія жанчыны падказваюць, трэба наліць чарку памёршаму. Правильно, кажу я. Але у вашым тэзісе трэба выправіць 2 літары. Народ задумаецца, якія? Вот той, хто убачыць, скажем, або уяўляе сабе, з правай рукі, з правага боку ад мяне стаіць кілішак. Да? Ну, на адлегласці, скажем, 30 сантиметров. Вы памятаеце, это чарка для памёршага. І я стаю вот тут, дыстанцыравана трошачкі, і тады я бяру эту пляшку, а цяпер назірайце той, хто будзе глядзець потым, што я раблю. Я бяру пляшку, да, гарэлкі, і гляньце у накірунку ад сябе, то есть цераз руку, наводліў, наводмаш, памятаеце, я не наліваю памёршаму, а што раблю? Адліваю, да, частку для памёршага, цераз руку. Все зразумела, все зразумела. І цяпер стане зразумелым, чаму у нашым, не толькі, я думаю, сярод беларусаў, сярод усіх славянскіх народаў існуе, ну, жорсткая этыкетная забарона наліваць. За столом сядзяць людзі па абодва бакі стола, наліваць камусьці спиртное левой рукой на весу і цераз стол. Левой рукой. Калі вы убачыце, што я, калі я рабіў правой рукой, то есть я наліваў ад сябе, калі вы будете наліваць левой, вот я параллельно трымаю палец і пляшку, і атрымліваецца, што той, хто налівае левой рукой, і на весу, перш за ўсё, да, вот, на весу. Поэтому это будет, что называется, небожчик. Я мужчина, поэтому мне это можно.
Я не один раз, а может десятки разов чую, як люди мужчынам не рассказывали. С Петровичем посидели, по пляжце раскатили, хоть бы что пришел до дому. Васильевич мне чарку налил, и я не живы был. В народе про такое казали «тяжкая рука». Так вот, Бог его ведает, что те рука тяжкая, те все-таки неправильная рука в таким широким сенсе слова. То есть ритуал был виконаний абсолютно неправильно, недокладно. Поэтому и існує заборона вот это. Пойдем далее. Я беру и наливаю килишек, и мы с вами моделируем ситуацию, что мы присутнічаем на вяселлі. Вот толькі-толькі маладыя селі да свае месцы, за першы сямейны стол, зноў распачынаецца рытуальная трапеза, толькі са знакам плюс, і мы наливаем першую чарку, і раптам нехта са старэйшых, сказаўшы добрае слово, хороший тост, все, і раптам ён падказвае. Вот хацелася б уявіць сабе, што ў нас зваротная сувязь, і нехта тэлефануе і падказвае. А што падкажа гэты старэйшы? А ён скажа: на вяселлі першую чарку пі да дна, не пакідай слёз, зла, бяды. Канешне, нехта з эмацыянальных людзей мне тут жа скажа: Іванович, так я не п'ю ўвогуле, а хто сказаў, што табе трэба піць і зараз? Я, напрыклад, калі я заўсёды куды б не прыязджаў, я кажу, я за рулём, і поэтому я заўсёды выпіваю, але даруйце, вот написано Бонаква, просто минеральная вода. Поэтому наліў кілішак, так сказать, але выпі яго да краёў, не пакідай слёз, зла, беды. Шановныя калегі, шановныя радыёслухачы, адкуль у нашым кілішку, звычайным, простым, вясковым, ці там, ну, хай сабе крамным кілішку з'явілася беда. А справа ў тым, што нам трэба зразумець, што мы для таго, каб знайсці адказ на гэта пытанне, трэба перайсці зусім у іншы абрад пахавання, памінальнага стала. І тады паглядзіце, на памінальным стале дзейнічаў прынцып: ні першую, ні другую, ні третью чарку да дна не дапівай. Пакінь слезу. Каму? Про гэта трошки пазней. Пакінь слезу. Поэтому на ўсіх сустрэчах з дарослымі людзьмі заўсёды казаў: на калені стану, не ведаю, якія самыя лепшыя словы знайсці, каб дастукацца да вашага розуму, сэрца і папрасіць, і папярэдзіць вас. Не піце на памінальных сталах. Третью чарку разделите на 33 разы, але як толькі хто-нибудь паспрабуе вам налить четвертую чарку, перакрыйте даланёй, так сказать, эту чарку и скажите: нет, ни ў якім разе, потому что ў народным асяроддзі існавала чёткае і яснае разуменне. Той з мужчын, і не толькі, хто будзе піць четвертую, пятую и так далей, ён прыносіць дадому страшэнную, просто жахлівую праблему. Тое, што называется сыны будут не ведать, як своечасова перакрыць кранік. То есть проблема алкоголизма мы несем у свою семью, не задумываешься, что и откуль потым возьмется. Поэтому еще разочек. Першую и другую и третью до дна не допивай, покинь слезу. А теперь давайте узгадаем, з чаго пачаўся памінальны стол у сэнсе, так сказать, у дачыненні да таго ж кілішка, да той самой чарки. Яна стаяла на талерачцы. Мы третий раз, за третьим разом, да, пригубили чарку, на дне покинули слезу або тую часточку беды, и мы эту чарку перакулили, перевернули и поставили на тую же талерочку, на той же сподачак. Ну, успоминайте библейское и не только. Усё вертается на круги свае. Так и тут, откуль ты взял, туды чарку и верни. Это скразны прынцып. Мы 100 разоў говорили про то, что весельный кортеж сёння ездзіць не так, як ездзіў звычайна тады. Адкуль ён стартаваў, каля той хаты ён і вяртаўся, бацькі сустракалі каля парога хаты невесты. А мы сёння што робім? Ладно, про гэтыя дэталі пазней. Итак, кілішак поставили, і тады паўстае пытанне: навошта, для каго і што?
А ўспамінайце вельмі важнае этыкетнае патрабаванне. Той з вас, і маладзейшы, і старэйшага ўзросту, калі людзі слухаюць, не раз быў на хрэсьбінах. Успамінайце, што бабуля ішла за нашымі спінамі і гаварыла: «Дзетачкі дарагія, сядьце шчыльней». А ўсе думалі пра адно: «О, відаць, яшчэ нехта з гасцей падыдзе, каб, так сказаць, месца хапіла шчыльней». Не, дарагія мае, бабуля думала зусім пра іншае. Для таго, каб той, хто нарадзіўся, той, хто прыйшоў у гэты свет і каго сёння пахрысцілі, адзначаюць хрэсьбіны, каб зубы былі прыгожымі, шчыльнымі, каб, як у народзе казалі, свісткоў не было, этому бабуля і прасіла: «Сядьце шчыльней». На вяселлі было тое ж самае патрабаванне, каб маладыя жылі ў згодзе, каб яны былі адным цэлым, таксама сядьце парамі шчыльней адзін да аднаго. А цяпер узгадайце памінальны стол і памінальны стол на восеньскія дзяды. Людзі садзіліся так, каб не дакранацца адзін да аднаго плячом. Што за гэтым схавана было? Што прыхавана? Зразумела, што паміж намі, жывымі, абавязкова павінна была заняць месца душа памёршага чалавека. Мы ж іх запрашалі і малітвай, і называючы імёны іх, памятаеце, на восеньскія дзяды. І поэтому адкладваў кожны. От у самай старой традыцыі, нават яшчэ ў 19 стагоддзі, на пачатку 20-го, бралі лыжкай і непасрэдна на стол адкладвалі кавалачак той ці іншай стравы. То есть для таго, хто будзе сядзець паміж намі. Мы з вами не дапілі грамолінку, перавернулі кілішак і паставілі на талерачку. А што далей? А далей вы убачыце яшчэ адну дзіўную заканамернасць. Калі у вас пабывалі госці, нейкая святочная вечарына, госці за парог, вы пачынаеце наводзіць парадак і перш за ўсё прыбіраеце стол, мыеце посуд. А цяпер успамінайце, закончыўся памінальны стол, людзі всталі, пайшлі, прыбралі больш-менш са стола тое, што на сёння трэба схаваць у халадзільнік, скажам, але прынцыпова стол заставаўся да наступнага дня, таму што лічылася, што душы памёршых продкаў будуць, што называецца, памінаць і жывых добрым словам, і тых, каго не стала, ноччу. Таму я заўсёды кажу, мудрыя хазяйкі, гаспадыні, якія накрывалі памінальны стол у сталоўцы, у кафэ, яны павінны былі думаць пра тое, пра што мы толькі што сказалі. І тады, накрыўшы сталы, яны або на пачатку, лепш за ўсё, конечно, або напрыканцы таго стола яны бралі ўсё тое, што было на стале патрошачкі, там у кантэйнеры складвалі, адкладвалі, прыходзілі дадому і дома на сваім сямейным стале накрывалі, расстаўлялі тое, што было на памінальным стале ў сталоўцы. І яно стаяла недатыкальным цэлую ноч. То есть мы як бы перадрысоўвалі тое, што было там, і прыносілі ў прастору свайго жытла, што абсалютна правільна. Ідзем далей. От тут нас з вами чакае адна дзіўная рэч. Я ўжо не раз расказваў пра тое, што самому даводзілася бываць на вяселлях, на якіх стол стаяў, быў пастаўлены, просто самых дзівосных формах. І форма літары Т, і форма літары П, і ёлачка ці елачка, потому што ёлачка — это новогодняе, тое, што ўпрыгожана, а елачка — это тое, што расце ў лесе, так сказать, яшчэ. Поэтому, самых неверагодных, так сказать, формаў. Што мы робім или дзеля чаго мы это робім, я не разумею. Поэтому абсолютно правильным будзе нешта зусім іншае. Итак, яшчэ разочек. Давайте адштурхнемся ад нашай традыцыі. Я ўжо сказаў сёння, чырвоны кут быў паміж вокнамі ад вуліцы і ад двара. І тады, калі мы з вами паглядзім на нармалёвы вясковы стол, то, оказывается, маладыя сядзелі у чырвоным куце, малюю на правы бок. Так, тут у нас чырвоны кут абразы, у супрацьлеглы бок па дыягналі у нас парог. І тады
госці рассаджваліся уздоўж сценкі ад вуліцы і ўздоўж сценкі ад двара. А цяпер давайте паглядзім, хто дзе сядзе. Калі вяселле ў хаце невесты, то зразумела, што радзіна невесты сядзе ўздоўж двара, яны гаспадары этой хаты. А тыя, хто прыйшоў з вуліцы, яны сядуць, то есть госці з боку жаніха, яны сядуць уздоўж вуліцы. Як толькі вяселле пераедзе ў хату жаніха, все памяняецца наадварот. Все зразумела. Цяпер глядзіце, калі мы кажам, што вясельны стол павінен быць па форме толькі такім, літара Г або ўправа павернута, або ўлева, таму што бакі, два бакі вуліцы, і кожнага боку стаялі хаты. І тады ў адным выпадку яны будуць скіраваны, скажем, на поўдзень, а ў другім выпадку яны будуць скіраваны на ўсход. І тады чырвоны кот мог быць і ў левы бок, і ў правы бок ад парога. Ну, уявім сабе, што мы пайшлі ў правы бок. І тады, глядзіце, малюю, кружочкамі давайте дамовімся. Вот ён, жаніх невеста. Так? Хто сядзе побач з маладымі? З маладымі сядуць тыя, хто быў надзелены самым высокім статусам у кантэксце вяселля. Тым, каму потым падхапіць эстафету, прадоўжыць род, і тым, каму будзе перададзена вэлюм фата. Зразумела, што наша сённяшняя, хоць яно і нямецкае па паходжанні шафер і шаферка, нашы больш, так сказать, любімыя слова дружка, маршалкі, так сказать, і так далей. Карацей кажучы, маладыя. Да? Сённяшняе у нас дамініруе увогуле слова, якое прыйшло з савецкіх часоў 17-18 года, это свидетели. Ладно. Цяпер, безумоўна, самае важнае месца і самы высокі статус гэтыя людзі атрымалі яго за много гадоў да вяселля. То есть тады, калі нарадзіліся тыя, хто сёння святкуюць вяселле. Гэта хросныя маці і хросныя бацька, то есть хросныя бацькі. І з гэтага боку. А цяпер паглядзіце. Цікавы, вельмі шыкоўны прынцып. Побач з маладымі маладзейшыя, вот яны маладзей, а затым, чым далей ад чырвонага кута, чым бліжэй да парога, а вы памятаеце, парог у нас зона смерти, поэтому садзіліся хто? Старей. То есть людзі ішлі, так сказать, садзіліся па ўзросце. І вот сёння, калі мне кажуць, а была ж, так сказать, літара П, я кажу, была. Паглядзіце, вот тут вот, то есть к аднаму из, то есть ад тая частка стола, які стаяў ад двара, прыставлялі яшчэ адзін стол, і туды садзілі тых, хто бліжэй за ўсіх да парога, самых старых. Все зразумела. Канешне, пра гэта ніхто не гаварыў, пра тыя словы, як я зараз скажу, але ім ціхенька намякалі, збірайцеся ў далёкую дарогу. Аднойчы, калі я сказаў вот это слово, студэнты універсітэту культуры сказалі, Іванович, так не прыгожа гучыць, самым старым павага. Поэтому я сказал, да, все правильно, але не спешите с эмоциями, потому что два обряда треба разглядать як адзінае цэлае. І поэтому, калі сёння на мінскіх вяселлях ты чуеш, як нехта са старых людзей кажа, детачкі дарагія, дайце пасядзець побач з маладымі, я заўсёды кажу, дайце, але не пасядзеце пад адно месца. Даруйце за такі выраз. За што? Пра гэта мы разбярэмся трошачкі пазней. І так, яшчэ раз уважліва. Тут ад чырвонага кута да парога садзіліся людзі з боку жаніха, тут садзіліся людзі з боку невесты. Але прынцып быў адзін і той жа, па ўзросце. А цяпер давайте паглядзім. Сышлася пара маладых, сышліся два роды, і поэтому форма вясельнага стола мела літару Г. Прайшоў нейкі час, у жыцці усялякае бывае, але давайте возьмем такую сітуацыю, што тая пара, якая зараз святкуе вяселле, пражыла 50 гадоў, а то і болей. І так здарылася, што нехта з членаў гэтай сям'і, душа адляцела ў вырай, памёр. Якім будзе па форме памінальны стол? Узгадайце, літара Г, пара, двое, адзін аднаго не стала. Ён застаўся ў адзіноце.
И поэтому весельный стол мы как бы символично разрываем, и застаецца толькі яго одна частка. Поэтому памінальны жалобны стол нагадваў сабой калідор з гэтага, для душы з гэтага свету у той, і ён ставіўся звычайна толькі ў одну лінію. Это, калі хочаце, рымская 1 або беларуская літара І. Все, другого быць не можа. Калі гэта ў сталоўцы, то там дапушчальна, што можна паставіць, як я кажу, другую штаніну, то есть паралельна другую частку стола. Калі ласка, але просто пры гэтым трэба ведаць, дзе сядуць самыя старэйшыя, это прынцыпова важна, дзе сядзе другая частка. Але у народзе, калі гэта стол памінальны азначаўся дома, то яго садзілі, казалі, у некалькі разоў, то есть у некалькі заходаў. Але перш-наперш за стол садзіліся самыя старыя, пачынаючы з іх. Не так, яшчэ разочак. Глядзіце уважліва. З вясельным столом на чале стола селі маладыя. Моладзь. Мы з вами узялі абрус з вясельнага стола і засцілаем на памінальны. Абрус перавярнулі. Адпаведна гэтаму трэба, даруйце, можа не зусім прыгожа гучыць, але зато зразумела, што і як, да чаго, трэба перавярнуць і гасцей. Што маецца на ўвазе? Вот тут на чале стола ставим талерку і чарку для памёршага, а побач з гэтым месцам садзім каго? Той, хто сядзеў бліжэй да парога на вяселлі, самага старога сярод прысутных. Умоўна малюю 80, умоўна. А цяпер глядзіце. Канешне, пойдзем чым далей, тым маладзей. 70, 60, і так далей. 40, пайшло. Вот тут, у гэтым месцы, паўстае некалькі прынцыпова важных пытанняў. Я заўсёды задаю самому сабе іх. І дарослым маім, так сказать, калегам. Скажыце, калі ласка, а умоўна кажучы, з якога ўзросту мы свайго сына або дачушку дапусцім да памінальнага стола? Эмоцый можа быць шмат. Гэтыя эмоцыі ідуць перш за ўсё ад таго, што мы проста ў гэтым нічога не ведаем, нічога не разумеем. А цяпер, для таго, каб адказаць на гэта пытанне, нам трэба ўскрыць яшчэ адзін вельмі важны нюанс. Весельны стол, жаніх і невеста селі шчыльна адзін да аднаго. Цяпер госці, тыя, хто парамі жыве, прыходзяць на вяселле і садзяцца плечо ў плечо парамі, муж і жонка. І з таго боку, і з таго боку. А цяпер гляньце, калі мы прыходзім і трэба садзіцца сямейнай парай за памінальны стол, то дзейнічае прынцып, пра які мы таксама 100 разоў гаварылі. Не лезь паперад бацькі у пекла. Ага, значыць, за памінальны стол першымі павінны заходзіць старэйшыя. Но ёсць адзін важны нюанс. Калі мы стаялі ў храме або ў ЗАГСе на ручніку, рэгістравалі шлюб або вянчаліся, той узрост фізічны, у якім мы знаходзімся, ён быў абнулены, калі хочацца, потому што, скажыце, дату святкавання 25-годдзя сумеснага жыцця мы ж будзем святкаваць не ў розны час з жонкай, а в адзін, 50 гадоў, у адзін, то есть мы пачалі з нуля і пайшоў новы сацыяльны ўзрост. Поэтому, калі мы заходзім за памінальны стол, то дзейнічае прынцып не лезь паперад бацькі ў пекла. З іншымі словамі скажу, той, хто першым заходзіць, не трэба працягваць, завяршаць фразу, зразумела, той першым як бы памірае. І тады я заўсёды жартую ў гэтай сітуацыі, кажу, так каго ж, хто мацнейшы, хто дужэйшы, той, так сказать, сілком прымусіць. Конечно, все это глупство. І тады мы з вами шмат сустрэч таму назад малявалі кола і паказалі ў тым коле, што ёсць мужчынскі і левы жаночы і мужчынскі правы боку структуры храма у нашым адзенні і так далей. Так вот, гэты прынцып, аказваецца, захоўваецца за памінальным столом. І тады, калі мы з вами заходзім сямейная пара за памінальны стол, дзейнічае прынцып девочки налево, мальчики направо. Все зразумела.
каб за памінальным сталом не вырашаць пытанне, каму першым паміраць, нікаго падстаўляць, муж і жонка садзіліся цераз стол носікам к носіку, адзін насупраць аднаго. А цяпер уявіце сабе сітуацыю. Вот наши самые близкие сваякі ў вёсцы з Гуршчэнскага района пражылі 50 гадоў сумеснага жыцця і памерлі з інтэрвалам у месяц. І тады ў народзе сказалі тую прыказку ў вёсцы, якую я чуў уже шмат разоў і шмат гадоў. Вось шчаслівыя людзі в адзін дзень павянчаліся, в адзін дзень і памерлі. То есть, бачыце, яны насупраць адзін аднаго і вот так синхронна па жыцці рухаліся за гэтым памінальным сталом і прыйшлі да фінішнай кропкі. Шыкоўна, проста шыкоўна прынцыпы нашага этыкету. А цяпер вяртаемся да пытання. Дык з якога ўзросту свайго сыночка і дачушку пасадзіце за памінальны стол? Я думаю, што адказ на гэта пытанне ўжо знойдзены. І ён гаворыць: пакуль ты не стварыў пару, девочки налево, мальчики направо, теперь поглядите, поминальный стол – это контакт с зоной смерти. И поэтому мало было стать семейным человеком. Традиция говорила, а ты еще повинен и продолжить эстафету. И поэтому только после того, как было народжено першее дитя, то вот эта молодая семья имела право садиться за поминальный стол. Я думаю, что мудрейшей философии тут просто не знойдешь и не придумаешь. Я памятаю, як шмат гадоў таму у Маскоўскім дзяржаўным універсітэце Ламаносава я выступаў з дакладам на канферэнцыі, якраз, так сказать, вот расказваў пра гэта, то маскоўская прафесура просто высыпала вся да дошкі, я тады не маляваў, там, так сказать, на словах просто расказваў: намалюй, пакажы, няўжо праўда, так сказать, да сённяшняга дня на Беларусі прытрымліваюцца гэтага правіла. І пасля таго я пачаў маляваць гэтыя схемы, якія дапамагаюць зрокава убачыць, што і як адбываецца. Цяпер трэба назваць проста некаторыя рэгіянальныя традыцыі. Паглядзіце, мы сказалі, што на пачатку пасадзілі самага старога, а тут вот як бы тарцы стола становятся открытыми. То есть душа, вот и свечка, все это калідору той свет. Але у нас ёсць нейкія своеасаблівыя, ну, калі хочаце, праваднікі для гэтай душы. Да? То есть, с аднаго боку гэта можа быць святар, а з другого боку гэта могуць быць пеўчыя, якія на працягу ўсяго ночы, вы ведаеце, што нябожчыка аднаго пакідаць нельга, і яны будуць всю ноч спяваць. Так вот, яны садзіліся за гэтым памінальным сталом, так сказать, на пачатку. Вот там уже незалежна ад таго, хто, як і што. Таму што, ну, статусна яны, яшчэ раз, былі праваднікі паміж гэтым светам і тым. І так, нюансы, самае галоўнае, самае важнае падкрэслены. Мужчынскі, жаночы пачатак, узрост і, так сказать, і завяршэнне гэтага стола. Цяпер, так сказать, яшчэ разочак все то, што звязана з памінальным вясельным столом. Бачу і разумею, што мы сёння фініш не будзе, потому што яшчэ застаецца невялічкі хвосцік, але надзвычай цікава, но все-таки сказаць пра гэта патрэбна. Глядзіце, як і што. Давайте прасочым за логікай вяселля. Мы сегодня робим усё шиворот на выворот. Не поспели зайсці, не поспели люди сесці за стол, перекусить, як мы от нас потребует, так сказать, залезть в свое портмоне, знайсці там некую купюру и надарыць молодых. Все абсолютно неправильно. Адорванне молодых было заўсёды напрыканцы вяселля. І тады паглядзіце, заканчиваўся ритуал вяселля, маладыя першымі уставали за стола, за імі уставала вся радзіна і станавілася, ну, нешта такое накшталт чаргі, так сказать, для таго, каб адорвацца. Там была свая чарга. Таксама узрост або ступень сваяцтва. Родныя, дваюродныя і так далей. Так яшчэ раз, за вясельнага стола першымі уставалі маладыя, адпаведна з-за памінальнага стола, зноў-такі па прынцыпу не лезь паперад бацькі ў пекла, першым уставаў самы стары. І толькі все астатнія уставалі адначасова. Я думаю, што фантастычна, мудра, здорово, всім все зразумела. І завяршыць сённяшнюю сустрэчу хочу тым, што дагавару другую палавіначку, так сказать, той фраземы. Якая? Памятаеце, бабулькі просяцца на гарадскім вяселлі: дзетачкі дарагія, дайце пасядзець бліжэй з маладымі.
А от як трапляєш запамінальний стол, то ад тих самих старих людей, ніхай на мене, ласка, не кривдують, я все чув своїми очима, все бачив. І тады запамінальным столом, яны ведаючы гэтай заканамернасці і ведаючы тое, што маладыя не ўсе разумеюць, што тут і як адбываецца, яны ціхенька кажуць: дзетачкі дарагія, праходзьце, вам хутчэй трэба. Это просто жудасна такое слухаць, куды хутчэй трэба, ніхто пра гэта не гаворыць. А наша моладзь, нічого не разумеючы, заходзіць запамінальны стол. Поэтому наши абрадовые столы павінны быць самымі моцнымі, самымі прыгожымі, адукацыйнымі культурнымі семінарамі, дзе павінна перадавацца традыцыі, і мы павінны вучыць усіх сваіх. Все, на сёння все, да наступнай сустрэчы, всего вам найлепшага.